Ну, калі пераследуюць, значыць, ёсць за што. А мы вас слухаем, мы вас слухаем. А мы думалі, што вы старэйшы. І вашым, і нашым. Вся вёска вымірала на час гэтай перадачы. Сейчас будуць плёткі. Плётак не будзе. О, Падкаст Тутака. вітаем вас. Гэта чарговы выпуск падкаста Тутака. Настасья Суханосік. Дзміцер Косцін, вітаю. І сёння мы будзем размаўляць на тэму, якую для мяне асабіста гэтая тэма такая трошкі закрытая, далёкая, незразумелая, але шмат пытанняў ёсць. Тэма СМІ. Гэта вельмі блізкая мне тэма, асабліва таму, што працую. І як журналіст. менавіта таму, Зміцер, сёння буду дапытваць цябе. Распавядзі, калі ласка, ці ёсць тут на Падляшшы СМІ, звязаныя з Беларусю. Я ведаю некалькі прыкладаў, але хацелася б ад цябе больш прафесійна даведацца. Ёсць і СМІ, звязаныя з Беларусю, але ёсць таксама і беларускія СМІ, не звязаныя з Беларусю, або звязаныя з Беларусю ў нейкі такі ускосны спосаб. Там, вядома, з'яўляецца інфармацыя пра Беларусь, але гэтыя СМІ накіраваныя для беларусаў Падляшша. Калі казаць пра СМІ, скіраваныя на Беларусь, ну тут перадусім, канешне, гэта будуць дыяспаральныя нейкія такія сродкі масавай інфармацыі, якія перанесліся сюды пасля 20-го года, стварыліся, магчыма, пасля 20-го года, тыпу Гродна Лайф, тыпу Палатно, тыпу Мост, Медыа. Яны расказваюць, вядома, пра тое, што таксама тут адбываецца, але шмат увагі прысвячаюць менавіта Беларусі, беларускім падзеям. Калі гаварыць пра яшчэ адзін сродак масавай інфармацыі, які вяшчае адсюль з Беластока, гэта перадусім радыёрацыя, беларуская радыёрацыя, то тут даволі цікавая ідэя і місія гэтага радыё. Я меў шчасце пачынаць сваю журналісцкую радыёкар'еру менавіта на радыёрацыя, і асноўная ідэя радыё была стаць радыё памежжа, злучыць, дзякуючы радыёэфіру, два бакі польска-беларускай мяжы. То бок там інфармацыя, вядома, пра тое, што ў Беларусі адбываецца, шмат пра горадню, шмат пра Берасце, але таксама і інфармацыя пра беларускае і не толькі жыццё на Беласточчыне. Неўзабаве, праз 2 гады, будзе 20 гадоў ад моманту аднаўлення вяшчання, бо радыёрацыя пачынала сваю працу яшчэ пры канцы 90-х гадоў. Гэтае радыё ў той час складалася з 2 такіх рэдакцый. Адна працавала ў Варшаве, і тады варшаўскую рэдакцыю, якая працавала на сярэдніх хвалях для Беларусі. У яе ўваходзіла шмат журналістаў, зачыненага ў 96-м годзе рэжымам Лукашэнкі радыё 101 і 2 FM. Гэта была такая беларускамоўная незалежная радыёстанцыя ў Менску. А тут у Беластоку працавала ў FM беластоцкая рэдакцыя, якая была накіраваная на беларускую нацыянальную меншасць на Беласточчыне. Пазней, у 2002 годзе, спыніла існаванне радыёрацыя тагачасная, і ў 2006 годзе аднавіла сваё вяшчанне, і з таго часу без перапынку вяшчае ў памежжы. Калі гаварыць пра, можа, не сам сродак масавай інфармацыі, які знаходзіцца тут, базуецца цэнтр тут, а мае сваё аддзяленне, свой аддзел. Ну, тут, вядома, трэба згадаць тэлевізію Белсат. Ну, гэта, можна сказаць, гігант у сродках масавай інфармацыі. Так, але ў Беластоку дзейнічае аддзел беластоцкі, шмат што вырабляецца тут. Напрыклад, шмат фільмаў, напрыклад, агучвалася менавіта ў Беластоку. У Беластоку ствараліся многія дакументальныя фільмы. Была такая праграма «Рэпартэр», дзе якраз вось такія больш мастацкія сацыяльныя тэматыкі, рэпартажы паўставалі і рыхтаваліся для Белсата. Але таксама на Белсаце доўгі час, напрыклад, ствараліся матэрыялы, якія распавядалі пра жыццё беларусаў аўтахтонаў з Беласточчыны. Была такая перадача «Беларусы ў Польшчы». Пазней з'явілася перадача «Беларускі свет». Яна, што праўда, расказвае пра ўсіх беларусаў па-за межамі Беларусі, пра розных цікавых людзей, але там таксама знаходзіцца месца і для падзеяў
аўтахтонных тутэйшых беластоцкіх. Гэтая перадача была бадай што з 17-го года. А што цяпер яна існуе дагэтуль? Цяпер на Белсаце праблемы, і ўсе мы гэта ведаем. Я думаю, што Белсат вялікі ўклад зрабіў у тое, што у 2020 годзе ў Беларусі мы пабачылі дзесяткі, сотні тысяч людзей на вуліцах. Не таму, што Белсат заклікаў, не, таму, што Белсат даваў праўдзівую інфармацыю, узважаную інфармацыю, розныя бакі падаваў, і людзі мелі магчымасць паглядзець на жыццё ў Беларусі не праз каляровую карцінку БТ, бо я памятаю гэтыя жарты, што я б хацеў жыць у такой Беларусі, як у БТ, а такое, якая на ёсць гэтае жыццё было. Добра, а скажы мне, калі ласка, пра такую рэч, калі сродак масавай інфармацыі знаходзіцца з гэтага боку мяжы, ну, то бок тут на Падляшшы ці ў Варшаве, ці не паказваюць яны аднабаковы позірк, таму што яны знаходзяцца... Аднабаковая сітуацыю, знаходзячыся тут. У пэўным сэнсе вобраз Беларусі, падзеяў у Беларусі праз тое, што журналісты вымушаны працаваць звонку, не да канца паказвае тое, што адбываецца ўнутры. Ну, бо вельмі цяжка, карыстаючыся нейкімі крыніцамі, часам патаемнымі крыніцамі, атрымліваць інфармацыю з Беларусі і быць упэўненым, што ўсё, што атрымаў, нават праверыўшы з некалькіх крыніцаў, гэта адпавядае такой вось, 100% рэчаіснасці. Але мне здаецца, што беларускія журналісты тут за амаль 30 гадоў працы пры дыктатуры навучыліся працаваць у такіх цяжкіх умовах. Я бачу, што надалей многія працуюць якасна. Я нават упэўнены, што па-ранейшаму давер беларусаў і ў Беларусі, і тут да незалежных сродкаў масавай інфармацыі вельмі высокі. Добра, дзякуй. А тады адкажы мне на такое пытанне. Якім чынам мясцовыя ўспрымаюць інфармацыю аб тым, што адбываецца ў дзяржаве, у сэнсе ў Беларусі? Ці яны гэта для іх, навіна паслухалі, адпусцілі, ці яны нейкім чынам, не ведаю, успрымаюць, хочуць дапамагчы? Які іх бок у гэтым плане? Людзі па-рознаму, вядома, рэагуюць у залежнасці ад таго, як яны глядзяць увогуле на Беларусь, на геапалітыку таксама. Ведаю людзей, якія свядома стала слухаюць радыёрацыя. Радыёрацыя можа быць, можа гучаць, не ведаю, нават у некаторых крамах, дзесьці там уключаная так з інфармацыяй зусім. То бок людзі слухаюць. Мне цяжка сказаць, як яны да канца гэта ўспрымаюць. Напэўна, узровень зразумення сітуацыі ў Беларусі для мясцовых беларусаў даволі невысокі, бо некаторыя рэчы, которые для беларусаў з Беларусі зразумелыя, натуральныя, можа не натуральныя, але зразумелыя, так, тыпу пагроза за выкарыстанне беларускай мовы, ці пераслед культурніцкіх дзеячаў. Мы разумеем, чаму так ёсць. Мы разумеем, бо ведаем, што вось гэтая неоімперскасць, яна нікуды з Беларусі не знікла. Яна там нейкі час, можа, дзесьці схавалася, калі было такое адчуванне лёгкай беларусізацыі, так, пасля 2014 года, але ўвесь час гэта ўсё было. А тутэйшыя беларусы не могуць зразумець гэта. Для іх гэта незразумела. Як беларуская дзяржава, пераслед за беларускую мову. Я, вядома, што чуў меркаванні такія, што калі пераследуюць, значыць, ёсць за што. Бо не могуць зразумець, як дзейнічаюць гэтыя рэпрэсіўныя падыходы, метады. Нават у гэтай камуністычнай Польшчы, пры тым, што тут быў рэжым, нават тут было нашмат лягчэй, чым у Савецкім Саюзе. Там многія рэчы, тыпу, вы самі ўсё разумееце, такія выказванні, самацэнзуры. Для жыхароў Польшчы, у тым ліку беларусаў, беласточчыны, яны не да канца зразумелыя. Яны не здольныя зразумець людзей, которые нават за мяжой могуць баяцца, прыязджаючы, не ведаю, на пакупкі,
іх пытаць, ну як там вы, як там у Беларусі, яны, не ведаючы, хто можа быць побач, адкажуць найхутчэй, ну ўсё добра, жывем, усё добра. Яны не будуць тлумачыць сваё стаўленне да Александра Лукашэнкі, таму што побач можа быць хтосьці, хто пазней пры вяртанні ў Беларусь на іх данясе. І я вельмі часта чуў: о, беларусы, яны ўсе задаволеныя, ўсё там добра ў той Беларусі, это цудоўная краіна. Таксама, ну, вядома, гэты вобраз з Белсата ці з радыёрацыя многія мясцовыя беларусы суадносяць з тым сваім досведам, як яны едуць там, ну, скажу брыдка, па папіросы і бензін. Ну, але праўда. Гэта праўда. І я ніколі не забуду, як у 2020 годзе мы расказвалі пра падзеі ў Беларусі, пра пратэсты ў Беластоку таксама, і я сам размаўляў з адным такім слухачом беларускай перадачы на польскім радыё «Беласток», які пазваніў абураны і кажа: ну што вы расказваеце пра гэты Брэст, вы раскажыце пра чыстыя вуліцы, я там быў, я бачыў, як там усё цудоўна, як там усё добра. Я ім праўду сказаў, кажу: слухайце, я пра чыстыя вуліцы ў Берасці вам раскажу тады, калі на гэтых вуліцах не будуць страляць у патыліцу, як Геннадзю Шуталу. Но да яго гэта ў пэўным сэнсе прамовіла, бо ён не меў нічога адказаць як бы ў адказ, бо 20-й год, што цікава, падтрымка Лукашэнкі і рэжыму Лукашэнкі сярод беларусаў Беласточчыны была вельмі нізкая. Тады нават вось гэтае памежжа, которое прызвычайнае ад многіх гадоў глядзець усходняе тэлебачанне, ці БТ, ці расейскае, нават яны тады, я сам паехаў, памятаю, па вёсках і так затрымліваўся проста і пытаў людзей: вось, а што вы думаеце, вы жывяце тут 5 кіламетраў да мяжы з Беларусі, што вы думаеце пра тое, што там адбываецца? І мне старэйшыя жанчыны, напрыклад, гаварылі: ну кепска, ну колькі ж ён ужо можа сядзець там? Ну колькі ж вже можна? Ну можа вже паддаў тую владу. І гэта было такое зразуменне, што людзі ўпершыню неяк па-іншаму пачалі глядзець, але вельмі шмат хто ўпэўнены, што цудоўна, Александр Лукашенко цудоўны гаспадар, ён такі свойскі хлопец, так, вясковы, зразумелы. А добра, калі ёсць вось такое меркаванне, як ты толькі што казаў, ці можа так сталася з-за таго, якім чынам сродкі масавай інфармацыі паказвалі падзеі 20-го года, ці можа быць раней? Адкуль людзі бяруць гэтую інфармацыю, што Лукашенко такі малайчына? Тут некалькі чыннікаў, так. Першы чыннік — нейкі такі ўнутраны непоўны давер да дзеянняў польскай дзяржавы. Мне так здаецца. Гэта звязана з гістарычнымі рознымі падзеямі, перадусім міжваенны перыяд, санацыя, пераслед за беларускасць таго часу, немагчымасць знайсці добрую працу праз тое, што ты такога веравызнання, а не вось такой нацыянальнасці, а не іншай, немагчымасць вучыць дзяцей на роднай мове ў школах. Усё гэта як бы заставалася так у памяці тых найстарэйшых пакаленняў. Пазней быў камуністычны перыяд, калі камуністы спрабавалі беларусаў тут неяк там прымасціць: вось глядзіце, мы вам і грамадскую такую аванс даем, вы можаце стаць кім хочаце, мусіце быць камуністамі, канешне, хаця можаце і заставацца як бы не камуністамі, але вось, калі ласка, тут не пратэстуйце супраць гэта цудоўнага ладу, далучайцеся да нас. І ну, гэта, мне здаецца, натуральнае, так, ну, бо гэта таксама быў час нейкага прагрэсу ва ўсім свеце. Немагчыма было, каб нават у гэтых камуністычных краінах нейкае развіцця не было пасля Другой сусветнай вайны. Ну і шмат хто звязваў, напрыклад, з часамі камуністычнай Польшчы час такога пэўнага дабрабыту, усталявання пэўных такіх лепшых умоваў жыцця. І пазней, калі была салідарнасць, пазней прыход да ўлады дэмакратычных сілаў, трансфармацыя ў Польшчы, шмат хто яшчэ баяўся вось гэтага вяртання такой нарацыі, такой плыні, нурту з часоў перад Другой сусветнай вайной санацыйных.
калі гучалі лозунгі Польшча для палякаў, так. Шмат хто з беларусаў як бы баяўся, так, што прыход да ўлады, напрыклад, правых сілаў, гэта нейкая такая рэч, которая паўплывае на іх жыццё і нейкім чынам яны будуць горшымі. Ну і вядома, глядзелі на ўсход як на такіх у пэўным сэнсе, не ведаю, ну, патэнцыйных абаронцаў, так, патэнцыйных. Пакуль на ўсходзе была новая Беларусь, дэмакратычная, першыя гэтыя гады, тут усё даволі цікава развівалася. Тут развівалася і беларускі рух развіваўся, самі беларусы актыўна удзельнічалі ў палітычным жыцці, і была тады магчымасць такой спробы затрымаць вось асіміляцыйныя працэсы і як бы адыход расплывання гэтай беларускай масы. Прыход рэжыму Лукашэнкі, праца беларускіх дыпламатаў. Трэба сказаць, што дыпламаты вельмі шмат зрабілі, скажем так, працы на тое, каб стварыць вобраз Беларусі, вось такой суверэннай, незалежнай, якая там не схіляе галаву, не встаёт на калені ні перад кім, а тут, во, калі ласка вам Польшча, яны тут НАТО, Амерыка і ўсе дзела. Тут страх і таксама прапаганда, так? Ну, бо традыцыйна людзі глядзелі расійскае тэлебачанне, савецкае тэлебачанне, пазней беларускае тэлебачанне. Ну і калі ты глядзіш сабе, напрыклад, беларускае тэлебачанне, там класныя серыялы, а пазней выпуск навінаў. Ты глядзіш гэты выпуск навінаў, дзе табе расказваюць, што жыта каласейца на 3% вышэй, чым у свеце. Бульба родзіцца на 20% большай, чым у суседзяў, так. Там зямля ляжыць у Літве аблогам, там дзесьці яшчэ штосьці. А Беларусь гэта такі астравок стабільнасці. І людзі асабліва там не ездзілі ў гэтую Беларусь, ну, як я казаў, ездзілі купіць папіросы, бензін, можа купіць, не ведаю, лён нейкі ў краме, можа да сваёй сям'і найбліжэйшай, да Берасця, да Ваўкавыска на дзень, на два. Ніхто туды не ездзіў, месяцамі не жыў, не глядзеў, як гэта функцыянуе такая дзяржава. І ну, гэта цяжка было гэтых людзей пазней пераканаць, што сапраўднасці Беларусі то ўсё не так, як вы сабе бачыце. Людзі не да канца тутэйшыя і хочуць нават уваходзіць у тое жыццё ў Беларусі. 20-й год, напэўна, крыху па-іншаму дазволіў зірнуць на гэтую Беларусь, бо гэта быў час, калі таксама і ў польскіх сродках масавай інфармацыі Беларусь была на першых старонках газет, першай інфармацыі ў навінах. Гэта быў час, калі сапраўды, ну, людзі там нешта там разважалі, думалі. Але цяпер, калі у польскіх СМІ пра Беларусь амаль нічога не гаворыцца, то успрыманне адпаведнае, так, што, ну, па-першае, успрыманне таго, што беларусы, ім усё падабаецца, што ўсё не так кепска, ну, папратэставалі, але ж засталіся, так, ну, Беларусь агрэсар, Беларусь кепская краіна, яна тут высылае нам мігрантаў. Гэта ўсё застаецца. Толькі асабістыя, можа, кантакты нейкія з беларусамі, з Беларусі, уцекачамі, яны даюць магчымасць людзям неяк так праверыць гэтую інфармацыю, супаставіць тое, што яны бачаць і чуюць. Добра, давай усё ж такі вярнемся да тэмы СМІ, менавіта тваёй тэмы СМІ, таму што мы з Зміцерам даволі такі нярэдка ездзім па вёсачках тут мясцовых, і я
сама была сведкам такіх падзей, калі Зміцер заходзіць куды-небудзь, напрыклад, у святліцу нейкай вёсачцы, размаўляе з людзьмі, і такі: ой, дык гэта ж вы, Зміцер, які вось вядзе а мы вас слухаем, А мы думалі, што вы старэйшы. О, бачыш, распавядзі, калі ласка, дзе цяпер ты працуеш і што ты менавіта робіш для беларусаў Падляшша? Я працую на польскім радыё Беласток, дзе можна сказаць, ужо 65 гадоў з'яўляюцца перадачы на беларускай мове. Да пачатку 90-х гадоў гэта былі рэдкія перадачы, там у нейкую нязручную пару, але яны былі. І гэта былі перадачы, якія можна было назваць органам радыё, органам інфармацыі адной з адзінай на той час беларускай арганізацыі ў Польшчы, створанай натхнённай камуністамі ў 56-м годзе беларускага грамадска-культурнага таварыства. Ад пачатку 90-х гадоў радыёперадачы беларускія сталі больш незалежнымі ўрэшце. Рэгіянальнае радыё Беласток мае штодня перадачы па-беларуску. Вядома, што гэта не нейкі там па некалькі гадзін. Гэтыя перадачы ад панядзелка па чацвер гэта 15 хвілін, 18:45 запрашаю. У пятніцу гэта паўгадзіны, 18:30 пачатак. У суботу у нас ёсць канцэрт пажаданняў. Ёсць магчымасць званіць, пісаць, перадаваць прывітанні. І як? Звоняць, пішуць, перадаюць прывітанні. На якой мове? На беларускай. На беларускай. І то бок гэта беларусы тутэйшыя? Так, тутэйшыя. Вядома, што звоняць таксама і па-польску. Так, мы ж там не праводзім такой жорсткай моўнай палітыкі, што калі вы не гаворыце па-беларуску, то мы вас адключым. Званіце куды ў іншае месца. Не, мы разумеем, што тут моўная сітуацыя такая, якая яна ёсць. Таму тут і па-польску, і на літаратурнай беларускай, і па-свойму ў розных дыялектах. Так як людзі могуць, перадаюць прывітанне родным і блізкім, і гэтая перадача працягласцю 55 хвілін гучыць у суботу ад 18:05. Гэта таксама цудоўная нагода пазнаёміцца са светам беларускага дыска-полу з Падляшша, бо менавіта такая музыка там пануе у гэтай перадачы. А ў нядзелю, можна сказаць, такая найбольш слухальная перадача з найбольшай колькасцю слухачоў, і гэта вынікае з даследаванняў, якія рабіліся. А 8:30 раніцы перадача ўвогуле называецца «Пад знакам пагоні» беларуская, і гэтая назва не змянялася і не зменіцца. Прызнаюць пагоню экстрэмісткай у Беларусі, не прызнаюць. Для беларусаў Беласточчыны пагоня гэта штосьці натуральнае, тым больш, што яна ў гербе Падляшша прысутнічае. А скажы, калі ласка, ці гэту перадачу можна паслухаць толькі тут, на тэрыторыі Падляшша, ці, напрыклад, з таго боку мяжы? Ды паўсюль цяпер можна паслухаць, бо раней вядома, што працавалі толькі на радыё, пазней, калі з'явіўся інтэрнэт, перадачы з'яўляліся на інтэрнэт-старонцы, але таксама магчымасці сервера і змяшчэння перадач прыводзілі да таго, што па нейкім часе архіўныя перадачы дзесьці проста знікалі. Так, цяпер спадзяемся, што выйшаўшы на стрымінгавыя платформы Spotify, YouTube Music, мы будзем мець магчымасць захаваць гэтыя перадачы даўжэй, і можна ў любы час, шукаючы гэтыя перадачы, даведвацца пра тое, што адбываецца на Беласточчыне, што можа таксама быць такім невідавочным для многіх, так, бо мы шмат увагі прысвячаем жыццю менавіта аўтахтонаў. Бо сама перадача стваралася свайго часу для аўтахтонаў. Тут згадаю кніжку «Камяні мусілі паляцець» Анеты Прымак, якая сёлета з'явілася, і там такая цікавы такі допіс ёсць дзесьці ў пачатку, што калі ў пачатку 90-х гадоў з'явілася беларуская перадача на польскім радыё Беласток «Пад знакам пагоні», уся вёска вымірала на час гэтай перадачы. Гэта была надзвычайная з'ява, бо людзі ўпершыню пачулі ў нармальны час
перадачу на мове, на которой яны гаварылі, так, і так ёсць да гэтага часу. Старэйшае пакаленне, яно прызвычаенае, нават калі была спроба перанесці гэтую перадачу на іншы час, гэта сутыкнулася з абурэннем, бо людзі як бы укладалі свой дзень пад тое, каб у пэўны момант увечары мець магчымасць слухаць, або у нядзелю, напрыклад, 8:30. Чаму гэты час такі найбольшай колькасці слухачоў? Бо многія едуць на 9-ю ў царкву традыцыйнай, перад царквой слухаюць. Людзі ўстаюць, там гатуюць сняданак, яны ўключаюць радыё, у іх ідзе радыё Беласток. Спачатку царкоўная перадача, якая таксама часткова па-беларуску ствараецца перад выхадам у царкву. Пазней літоўская, украінская, і да беларускай даслухоўваюць, беларускай сканчаюць, едуць у царкву. То бок раніца нядзеля яна перадвызначаная. Былі такія даследаванні, якія паказвалі, што колькасць слухачоў перадачы сягала часам 40 000, часам 70 000 слухачоў. То бок, ну, я думаю, што гэта вялікая колькасць у сітуацыі, у которой афіцыйна на Беласточчыне жыве 23 000 чалавек. Ось, я хацела запытацца, адкуль лічбы? Магчыма, цяпер як бы натуральна крыху паменшылася колькасць слухачоў, бо тое старэйшае пакаленне, прывязанае да радыё, ці адыходзіць, хутчэй за ўсё адыходзіць, так, як бы адыходзіць натуральна. Маладое пакаленне ўвогуле з радыё мае крыху праблему, і таму, ну, мы тут спрабуем нейкім чынам зачапіць гэтую моладзь, перадусім пераводзячы ў падкаставую форму, але таксама даючы магчымасць паслухаць музыку, якая ў нас ёсць, бо у нас спяваюць толькі па-беларуску. У нас па-беларуску, або, не ведаю, там, калі гэта палескія ці падляскія песні, то ў дыялекце, але няма ні расейскамоўных, ні ангельскамоўных песень. І тут такая вялікая просьба да ўсіх, хто стварае там па-ангельску класныя гурты. Спявайце штосьці па-беларуску, абавязкова з'явіцеся ў радыёэфіры, бо думаю, што шмат класнай беларускай музыкі ёсць. Нават мае польскія калегі, якія маюць перадачу, напрыклад, пасля мяне, яны мне часам гавораць: слухай, што гэта? Што гэта было? Я, можа, сабе там у эфір вазьму. І тут цікава таксама такая знаёмства, сутыкненне культураў адбываецца ў рэдакцыі, калі мы нейкі спосаб таксама расказваем пра беларускую культуру і сучасную, і традыцыйную, і гэтым самым натхняем нашых польскіх калегаў да таго, каб яны цікавіліся, напрыклад, беларускай культурай, беларускай тэматыкай. Я ўсё расказваю, вядома ж, мне это бліжэй, так, бо я там працую, і гэта можа выглядаць трошкі як рэклама, але мушу сказаць, што мы не адзіныя, так, мы не адзіныя, хто працуе для беларусаў Беласточчыны і працуе шмат гадоў. Тут адразу, ну, напэўна, вялікі паклон трэба і пашану аддаць тыднёвіку беларусаў у Польшчы Ніва. Гэта газета, якая таксама ў 56-м годзе ўзнікла як друкаваны орган беларускага грамадска-культурнага таварыства, але дзякуючы такім людзям, як Георгій Валкавыцкі, як асобам, якія былі звязаныя з Нівай, паэты, пісьменнікі, гэтая газета стала сапраўдным такім нават акенцам у вольны свет і для беларусаў у Беларусі. Бо у газеце Ніва, напрыклад, з канца 50-х, 60-х, у 70-х гады, у 80-е друкавалася інфармацыя пра беларусаў у эміграцыі, тых, которых кляймілі як ворагаў народа у савецкай Беларусі. Вярталіся да жыцця ўспаміны пра важных постацяў беларускай культуры з першай паловы 20-го стагоддзя, тых, которые былі рэпрэсаваныя, напрыклад, да 89-го года. Тут пра іх згадваліся, пра іх пісалася, і гэтую газету можна было купіць у шапіках у горадні. У чым? У шапіках, у кіёсках у горадні да 80-го года, як пачалася салідарнасць у Польшчы, то савецкія камуністы, баючыся, што вольніца з Польшчы перакінецца
і ў Беларусь забаранілі прадаваць у кіёсках ніву, але ўсё роўна ніва нейкі спосаб даходзіла да Беларусі і была такім мостам так паміж беларускасцю, якая жыла у замежжы, у ЗША, у Нямецчыне, у Великабрытаніі і беларусамі у БССР. Вось. Гэтая газета не страціла свайго значэння і да гэтага часу. Увогуле гэтая газета была проста часам ледзь не адзінай магчымасцю мець сутыкненне з беларускай мовай друкаванай. Ніва была важным такой установай, я б сказаў, так, для людзей. А ці застаецца? Вельмі люблю сваіх сяброў з Нівы, але будуць плёткі. Плётак не будзе. Плётак не будзе. Гэта шчырая праўда. Я думаю, што самі журналісты тыднёвіка Ніва бачаць і разумеюць, што, па-першае, газета ў гэтым традыцыйным фармаце папяровым гэта ўсё ж мінуўшчына. Так? Але яны ж ёсць захаваны ў электронным фармаце, у PDF-фармаце можна знайсці. Так, яны нядаўна з'явіліся ў электронным фармаце. Ёсць пэўная колькасць чытачоў, якія праз электронны фармат чытаюць, але асноўная маса чытачоў гэта ўсё ж былі тыя, которые у рукі бралі, набывалі і чыталі. Напэўна, ёсць шмат такіх сталых чытачоў, але сам наклад як бы гаворыць за сябе. Гэта наклад бадай што ў раёне 1000 асобнікаў. І найбольшы наклад заўсёды мае Ніва апошняя пад канец года з такім календаром насценным. Чытачы Нівы гавораць, гэта справядлівы календар, бо там пазначаныя святы каталіцкія, праваслаўныя, всякія. І вашым, і нашым. Так, і вашым, і нашым. Але я сам быў сведкам не раз, як заязджаеш да суразмоўцы кудысьці на вёску, а там проста на сцяне вісіць календар Нівы на гэты год. Вось. А Ніва таксама стала чымсьці, што можна называць не проста газетай, так? Бо Ніва гэта таксама месца, якое дае пляцоўку для творцаў, развівае гэтых творцаў, друкуе працы, і тут кніжкі Ганны Кандрацюк, так, менавіта праграмная рада тыднёвіка Ніва выдавала ўсе ейныя кніжкі, большасць ейных кніжак, вядома. Менавіта на старонках Нівы Ганна Кандрацюк расказвала і пра свае падарожжы, і пра свае розныя такія перажыванні. Можна чытаць у газеце, або пазней сама газета рыхтуе разам, Ганна рыхтуе такую як бы кнігу на падставе таксама таго, што з'яўляецца ў тыднёвіку Ніва. Вядома, газеце цяжка, которая з'яўляецца раз на тыдзень, змагацца па аператыўнасці з радыё, з інтэрнэтам, з тэлебачаннем, і тут шмат што можа падацца такім архаічным, так, але пры гэтым Ніва трымаецца традыцыі, бо дае месца для дзіцячага дадатку «Зорка», і гэты дзіцячы дадатак дзесяцігоддзі ўжо існуе. Таксама на беларускай мове? Так, там аўтары дзеці? Так, часам дзіцячыя допісы з'яўляюцца, з розных школаў супрацоўнічаюць вучні, нешта там пішуць. Ёсць майстар-класы для маладых журналістаў, сустрэчы «Зоркі», якія... напрыклад, майго сябра Міхася Сцепанюка з радыё заахвоцілі да таго, каб пачаць журналісцкую дзейнасць. То бок, гэта такая была школа маладога журналіста, і частка людзей, якія праходзілі яе, пазней далучаліся да беларускага руху, да журналістыкі. Напэўна, там ёсць месца заўсёды для літаратуры, і літаратурныя старонкі ў Ніве, пачынаючы ад 58-го года, калі стварылася літаратурнае аб'яднанне «Белавежа», яны заўсёды былі чытаныя, яны былі даступныя. Там мясцовыя паэты, пісьменнікі мелі заўсёды месца на тое, каб змясціць сваю творчасць. І гэта застаецца да сённяшняга дня, то бок можна купіць Ніву і пабачыць вершы, пабачыць
крытыку літаратурную. То бок гэта не проста вось нейкая такая інфармацыйная газета, якая проста распавядае пра тое, што адбываецца на Беласточыне. Гэта газета з місіяй, глыбокай місіяй, як бы прамавання, распаўсюду беларускай культуры ў шырэйшым як бы фармаце і кантэксце. І Ніва працягвае гэта, хаця мне здаецца, што варта было б развіваць Ніву ў інтэрнэце больш, каб там не толькі выкладзеныя былі PDF-ы, але таксама і старонка. Спрабавала гэта рабіць іншая рэдакцыя, таксама папяровае. Гэта такое выданне «Часопіс» называецца. Гэтае выданне выдае Саюз беларускіх журналістаў, Беларускі саюз журналістаў тутэйшы, які аб'ядноўвае мясцовых аўтахтонных журналістаў беларускіх. Раз на месяц выходзіць часопіс, друкуюцца гістарычныя матэрыялы, разважанні, рэпартажы, друкуюцца літаратурныя творы на розных мовах, па-беларуску, па-польску, па-беларуску на літаратурнай мове, па-беларуску ў гаворках, на падляшскай мове. То бок гэта такая з'ява даволі цікавая. Там вельмі шмат інфармацыі, калі так пераглядзець архіўныя гэтыя часопісы, вельмі шмат інфармацыі такой гістарычнай пра ранейшую Беласточыну, вельмі часта невядомыя факты, і гісторыкі, супраца гісторыкаў з часопісамі, яна, канешне, моцна напаўняла гэтае выданне. І, выбачай, пераб'ю, і наколькі я памятаю, ёсць яны таксама і ў інтэрнэце. Так, яны спрабавалі як бы пачалі весці інтэрнэт-старонку, але я не сказаў бы, што гэта інтэрнэт-старонка заняла неабходную нішу падачы інфармацыі ў інтэрнэце беларусам Беласточыны. То бок, добра. Хачу, вядома, тут як бы, я не магу крытыкаваць калегаў, так, але мне здаецца, што тут мусіць быць даволі шмат працы, каб інтэрнэт-старонка пераўтварылася ў асноўную чытаную беларускую. Зміцер, давай мы зробім такой умоўны спіс СМІ, якіх трэба абавязкова, якімі трэба зацікавіцца, і я думаю, што мы замацуем пад відэа і пад аўдыёверсіяй нашага падкаста, каб усе, хто хацеў, каб яны маглі, можа, хтосьці не ведае пра часопіс, напрыклад, я не ведала да сённяшняга моманту. Зацікаўленнем буду шукаць у інтэрнэце цяпер. Сваіх калегаў з радыёрацыя, як першых назаву. Ёсць сайт, ёсць магчымасць слухаць праз інтэрнэт. Яны даступныя ў Фейсбуку, у Інстаграме, то бок іх можна шукаць. Там таксама з'яўляецца інфармацыя з Беласточыны пра беларускую прысутнасць тут, пра беларускую супольнасць, не толькі пра аўтахтонаў, але і пра дыяспару. Напэўна, тыднёвік Ніва, як такі найстарэйшы, найбольш шанаваны. Сябры з часопіса, так, гэта штомесячнік часопіс. Напэўна, гэта таксама беларуская перадача на ТФЛП «Беласток», гэта рэгіянальнае аддзяленне польскага публічнага тэлебачання. Перадача называецца «Беларускі тыдзень». І там у відэафармаце можна паглядзець, паглядзець на твары, пабачыць, як гэтыя вёскі выглядаюць, як гарады выглядаюць, як мерапрыемствы выглядаюць, як выглядае гэтая кандыцыя беларускай прысутнасці на Беласточыне. Скромна, сціпла перадачы пад знакам пагоні на апошнім месцы змясціў, але думаю, што не менш цікавыя гэтыя перадачы. Такім чынам, ёсць што пачытаць, паглядзець, паслухаць. Але яшчэ мы ўзгадвалі, ты з самага пачатку казаў пра Мост Медыа, палатно, гэта таксама, думаю, варта ўвагі, каб мясцовыя таксама пачуць. Тым больш, што там шмат матэрыялаў менавіта пра Падляшша. Так, шмат матэрыялаў, але Масту Медыа я б параіў перайсці на беларускую мову цалкам, а не пісаць па-расейску, бо беларусы Беласточыны па-расейску не зразумеюць. І гэта таксама яшчэ адна такая рэч, которая не разумеюць беларусы з Беларусі, што мясцовыя беларусы па-расейску не разумеюць, або калі разумеюць, то не ўсё, што ім гавораць. Трэба рабіць, мне падаецца, на двух мовах.
Мне здаецца, што трэба рабіць па-беларуску. Напэўна, гэта адзіная супольная мова, якая аб'ядноўвае беларусаў і з Беларусі, і з Польшчы, або прынамсі дае магчымасць нейкага ўзаемапаразумення. Так, я сам чытаю «Мост», шмат інфармацыі таксама з Падляшша там з'яўляецца. Вось, але я думаю, што большасць чытачоў гэта ўсё ж беларусы з Беларусі, якія жывуць па-за межамі Беларусі або ў самой Беларусі, неяк там патаемна людзі чытаюць. Палатно таксама змяшчае інфармацыю, гэта класная медыа па-беларуску. Вось, таму, ну, тут раім. Ну і Белсат таксама. Добра, ні пра каго не забылі? Бадай што не. Ну, калі забылі, то... Але, ой, забыў. Ёсць такая цікавая класная з'ява, якая называецца «Вядомосці грудэцкія гарадоцкія навіны». Ці ведалі вы, што ў гміне Гарадок выходзіць газета такая вось на класічная. 2 мовах, па-беларуску і па-польску. І вельмі класная штука, яны расказваюць пра жыццё ў сябе, па-беларуску і па-польску. Вось, і тут ну, проста цудоўная нагода на то, да таго, каб пазнаёміцца з такім жыццём вельмі глыбока лакальным, але класным, не менш насычаным. Гміна Гарадок дбае пра сваю беларускасць. А дзе можна набыць гэту газету? Толькі ў гарадку альбо тут у любым кіёсачку? Шчыра сказаўшы, я так збольшага толькі ў гарадку мог набыць гэтую газету, але ну, тут вялікая падзяка Дароце Сульжык, якая адказвае за гэта. Вось, і яна сапраўды такую газету мае. Гэта класная штука. Бо сродкі масавай інфармацыі беларусаў Беласточчыны або якія працуюць для беларусаў Беласточчыны нярэдка працуюць з місіяй. Місія сама па сабе гэта штосьці, што не з'яўляецца чымсьці супер такім папулярным, так? Місія — гэта зразуменне таго, што трэба расказваць пра розныя з'явы культуры, праз розныя з'явы грамадскага жыцця, для таго, каб адукаваць слухачоў, але не ўсе, напрыклад, ну, цікавяцца той ці іншай тэмай. Калі пайсці ў жаўтуху, ну, то так, канешне, тады можна, не ведаю, стаць суперпапулярным, кідаць нейкія кідкія загалоўкі. Ну, дзякуй Богу, гэтага няма тут. Тут такога няма. Не дзякуй Богу, дзякуй рэдактарам. Мы тут на Беласточчыне адчуваем патрэбу расказваць пра розныя з'явы. Мне здаецца, што менавіта таму гэтыя СМІ з Беласточчыны могуць быць цікавыя, бо шмат на што кідаюць, як бы, прынамсі, святло. Тое, што схавана ў ценю, тое, пра што можам не ведаць адразу, тут ёсць магчымасць проста паглядзець. Добра, Зміцер, прапанова. Садзімся у аўтамабілі, едзем у гарадок за газетай. Зацікавіў ты мяне проста. Што ж там такое ў гэтым гарадку адбываецца і чаму гэта газета дагэтуль папулярна? Ну што, мне падаецца, ты як вось толькі што казаў, трошачкі кінуў святло. Для мяне цяпер была асветніцкая беседа. І не толькі пра СМІ, але і пра геапалітыку, і пра нават філасофію. Нейкім чынам ты кудысьці залазіў. Ну, было вельмі цікава. Шчыра дзякуй. Раю падпісацца на ўсіх, каго узгадаў сёння Дзміцер. Раю падпісацца на нашы ўсе соцсеткі. Мы таксама займаемся... Ну, складана, магчыма, назваць фундацыю Тутака ну, пакуль яшчэ СМІ. так, СМІ, але адукацыйныя матэрыялы адносна Беласточчыны, прынамсі, там, напэўна, ёсць. І не толькі Беласточчыны. Адукацыя. Мне падаецца, таксама класная тэма. Давай мы як-небудзь з табой збярэмся і яшчэ на тэму адукацыі паразмаўляем. Тэма рака, пра якую можна вельмі шмат гаварыць. Ну, класна. Добра. Дзякуй, Зміцер, дзякуй усім, хто паслухаў. І нагадваем, што кожная падабаечка прасоўвае нашыя медыа таксама. О, нашыя медыа. Глядзі, я ўжо замахнулася. Ну што, пабачымся і пачуемся. Дзякуй. До сустрэчы. Серыя падкастаў Тутака дафінансуецца са сродкаў Міністэрства ўнутраных спраў і адміністрацыі, а таксама Падляшскага ваяводства, амбасады Каралеўства Нідерландаў у Варшаве. Праект адбываецца ў межах праграмы Art Power Беларусь, Беларускай рады культуры і Дацкага інстытуту культуры, дзякуючы фінансавай падтрымцы Еўрапейскай камісіі.